Часам у шалёным танцы пад назвай «Жыццё» трэба злёгку замедліць тэмп, каб разгледзець нешта значнае, тое, што адбываецца побач. Гістарычныя даты – нагода для сур'ёзных роздумаў. У год стагоддзя Вялікай кастрычніцкай рэвалюцыі Беларускі дзяржаўны маладзёжны тэатр і Сквоз Дэнс Компані прапанавалі гледачу звярнуць увагу на фатальны рубец на твары 20-го стагоддзя. Нізкі паклон 20-му стагоддзю, алюзія на лібрэта да вясны свяшчэннай Рэрыха і Стравінскага. Так вызначыла свой новы твор харэограф-пастаноўшчык Вольга Скварцова. Двухактовы сучасны балет разважае пра апраўданне ахвярапрынашэння ў імя будучага дабрабыту. У аснову новага балета «Сквоз Дэнс Компані» ляглі два музычныя творы Стравінскага – «Вясна свяшчэнная» і «Вяселейка». І калі першая частка ў адпаведнай палітры панора трывожных фарбаў перадае трагедыю грамадства, якое ў ахвяру новаму богу прынесла разумных, адукаваных, інтэлігентных людзей, то другая іранізуе над трафарэтнымі традыцыямі, страхам жыць, адчуваць, самастойна думаць. Сапраўднае тое, што перажыта менавіта вамі. Не трэба напаўняць сябе чужымі ўражаннямі. Здзіўляйцеся, радуйцеся, сумуйце. Адным словам, жывіце.